беларускай мовы вось такая вось. І весь час мы гэта пісалі, мы зразумелі, што трэба выдаць некую інструкцыю па абароне моўных правоў. І вось мы прыдумалі гэты дапаможнік, і пакуль мы ехалі ў цягніку, мы цалкам яго ўжо прыдумалі, прыехалі, у нас там было ўслуцкае мерапрыемства, фрымаркет мы ладзілі. Ну і на гэтым мерапрыемстве мы селі і зрабілі на ТВЦ, такая платформа для краўдфандынгу, тое, што мы хочам выдаваць дапаможнік, што мы збіраем сродкі. Мы гэта зрабілі, запусцілі і даведаліся, што ТВК накрыецца праз 5 дзён. І праз 5 дзён там ужо сродкі будзе збіраць нельга, бо яны пераходзілі на іншую сістэму. Яны супрацоўнічалі з Приватбанкам і пераходзілі на WebMoney. Ну мы такія думаем, ну ладно, гэта было вельмі рызыкоўны крок, бо калі мы, напрыклад, не сабралі за 5 дзён, а звычайна людзі ставяць месяц, там, ці 2 месяцы на краўдфандынговы праект, то гэта было бы нам такая демотивація, магчыма, і, магчыма, нават рэпутацыйна гэта было б кепска, бо мы б зразумелі, што, магчыма, што тое, чым мы займаемся, не такое ўжо патрэбнае. Ну, мы вырашылі рызыкнуць, каб не адцягваць гэтую справу, бо загарэліся, захацелі выдаць дапаможнік. Сапраўдна, там нават і СБН ёсць, ён узгоднены з дзяржавай. Там дзяржава паставила 16+, катэгорыю на яго. Створили мы гэты праект, і неяк так атрымалася, запосцілі на сваіх сторонках, запосцілі там на наших публічных сторонках, і праз 3 дні мы ўжо назбіралі 125%. Пытанне пра сучаснасць. Які адсотак заканадаўчых актаў прымаецца ў Беларусі на беларускай мове? Сколькі у нас законаў? Хто менш даст? Беларускай? Не. 0,1. Больше. 3. Правильно. Коммуну, бизнесу и послугам. Есть такие сайты в Беларуси, туда можно... Своє. Правильно. Вот. Есть такие сайты в Беларуси, туда можно зайти и побачить, вот нават есть приватно на телефоне, и там можно смотреть свои помощь, и вы можете побачить, где вас могут обслуговывать по-белорусски. Это незручная штука. Короче, это такая добрая речь, написать своє і особливо прикладання мобільне, бо спомпувавши його, можна отримувати літерально 10% просто з того, що ти спомпував знижку. Да, знижку. Тому, наприклад, коли ми беремо Симбальбай, то там отримати звичайну знижку треба набити на 100 рублів і отримати картку. А тут можна просто спомпувати прикладання своє і одразу отримуєш 10%. Шкода, що... Там по всіх городах вони включаються? Так, по всій країні. Коли у вас є знайомі курси білоруськомовні, які можуть обслуговувати менавіта важна вусна комунікація по-білоруську, ви можете просто зайти на сайт своє, там є така анкетка «Зарегіструвати бізнес». Адміністрація сайту вже там зв'язується. Вельми зручна річ. І вони можуть там часом допомогти там безплатною рекламою, разместить на сайте, там, некоторым бизнесам замовили видео, главное, просто так. Ну, это классная штука. Треба, до речі, у центрі так само повинні занести в каталог. Треба, так, не все ведаюць, але яны такія простенькія. Напрыклад, калі вы дасылаеце зварот у выканкам, а у вас з ім, напрыклад, не вельмі добрыя стасункі, і вы ведаеце, што у вас зварот можа згубіцца. Ну, згубіцца, вы разумеете, общими, да? Напрыклад, можна даслаць там замовным лістом, і у вас уже ёсць доказ, што ваш зварот быў атрыманы, і вы можете подаць уже на чалавека там заяву, там типа скардзіцца і атрымаць усё ж такі адказ на свой зварот. Там по 9-13, там будзе ёсць у вытрымках заканадаўства. Так, вось, ці можна зваротным паведамленнем даслаць зварот. Ну, вось ёсць некаторыя простыя правілы, якія могуць вас абараніць і вашу камунікацыю з чыноўнікам, якія трэба ведаць. А могуць гэтыя парады універсальныя, як ты казала. Так, то ж самае. Калі вы хочаце нейкіх зменаў у сваім горадзе, якія там тычацца беларускай мовы ці нейкіх іншых зменаў, вось мы заўжды раім, калі не трэба выезд на месца, спецыяльную камісію выканкаму ствараць, гэта трэба калектыўна 30 подпісаў, то мы заўжды раім карыстаць індывідуальныя звароты, мы самі так робім. Напрыклад, вы пішаце там, мы хочам, каб вы гэтую шыльду замянілі на беларускамоўную, раздруковваем і даем чалавеку адзін зварот пісаць, і потым гэта дасылаем, там, мы так дасылаем звароты, напрыклад, 2 даслалі в один дзень, прайшло пару дзён, мы еще даслалі 2, і чыноўніку прыходзіць такая лістос, не одна калектыўная петыцыя з 1000 подпісаў, а 1000 зваротаў ад розных людзей. І гэта вельмі добра працуе. Вось, калі вы хочаце ад банкаўскай установы, каб дзесьці была банкамаце, дамове по-беларуску, калі вас вусна не абслугоўваюць,
відмовились, ви можете ось скористатися гэтым і написати такий зворот. Тобто можна у банку потребувати, щоб домов заключали. У любой установи можна потребувати, щоб була білоруськомовна домова, навіть коли вам до этого русскую выключили, ви можете їм написати. Вот. Там є особний зворот, наприклад, звороту, коли немає домови, як отримати домову на білоруську. Тому що такі саме прибувані приклади, і люди у нас зверталися до нас. Пропонуємо використовувати білоруську мову в житті спортового клубу. Як ви бачите по футболу, це реально працює, тому що спорт – це те, що білорусизується добре. Литерально пару тижнів тому ще більше став білорусизуватися Слуцьк, і ми випустили першу білоруськомовну програму в історії клубу. І вона якраз таки вийшла у день концерту Слуцького збройного чину. Які ми робили. А вони перенесли гульню, ми думали, що ось круто презентують першу білоруськомовну програму у Слуцьку, а вони, ну я там коментувала свободу на фонд того, що вони казали, що вони про Знадвор'я перенесли в Бобруйськ, типа Надвор'я у Слуцьку, Бобруйську вельми розне, да? Ось, ну сам же вони перенесли про Слуцьку звоночку. Когда я покупаю страховку в Минскую аэропорту, там тоже не обязательно, если я скажу, что хочу я Да. домой. Ти можеш попросити, щоб вони зробили тобі домові. Не обов'язково, що вони тобі якось дадуть, але ти можеш це просити і обґрунтовувати, і після написати у книгі про панову, як я хочу, що ж таки отримувати білоруську послуги по-білоруську.